калі мы паглядзім, Беларусь тут просто у вельмі катастрафічным становішчы знаходзіцца. Ці вось прыватызацыя гэтых прадпрыемстваў, ці яна ўвогуле з'яўляецца задачай, ці яны павінны, ведаеце, скончыць, на жаль, сваё жыццё, а гэтыя людзі пайсці шукаць працу? Мне цяжка ўявіць, што можа адбыцца, чтобы у Беларусі было значнае беспрацоўе. Чаму так? Адказ вельмі просты — дэмаграфія. Прыватызацыя. Страшнае слово. Ім ужо 30 гадоў палохаюць насельніцтва Беларусі, маўляў, хочаце я ў краінах Балты, каб усё распрадалі, пазакрывалі. Або як у Расіі, каб прыйшоў Чубайс і за бясцэнак усё аддаў алігархам. Тым, хто бліжэй да трона. Вы гэтага хочаце? Вітаю, дарагія сябры, вы на канале Еўрарадыё і мяне завуць Александр Кныровіч. Гэта праграма «Заданне на заўтра», дзе мы гаворым пра тое, якой нам патрэбна новая Беларусь. Беларусь без Лукашэнкі. Гэта першы, а дакладней пілотны выпуск. Пакуль мы толькі шукаем правільную форму. І сёння наш эксперт Дмітрий Крук, старшы навуковы супрацоўнік даследчага цэнтра «Бюрок». Але перш чым задаць яму некалькі пытанняў, скажыце, навошта нам увогуле патрэбна прыватызацыя? У пачатку 90-х гадоў постсавецкія краіны, як унутры самога былога СССР, так і краіны былога усходняга блока, з дапамогай прыватызацыі вырашалі адразу некалькі задач. Павышэнне эфектыўнасці эканомікі, прыцягнення інвестыцый, зніжэнне нагрузкі на бюджэт. Асобна заўсёды стаяла пытанне справядлівасці. Прадпрыемствы належалі дзяржаве, але былі створаны працай яе грамадзян. Што атрымалася? І ці атрымалася добра? У Польшы, Чэхіі, Літве і блізкай нам Расіі возникла вельмі рознае становішча. Сам па сябе эфект павышэння эфектыўнасці эканомікі праз інвестыцыі і зніжэнне нагрузкі на бюджэт, ён быў дасягнуты ва ўсіх краінах без выключэння. Але ў Расіі пра нейкую справядлівасць казаць, зразумела, не выпадае. І мне цалкам зразумела, чаму беларусы, нагледзячыся на расійскую прыватызацыю, кажуць: не, толькі не гэта. Я таксама супраць гэтага. Чым можна ўвогуле вымерыць справядлівасць вынікаў, у тым ліку і вынікаў прыватызацыі? Ёсць такі эканамічны паказнік коэфіцыент Джыні. Чым ён вышэйшы, тым большая няроўнасць даходаў. У Расіі сёння ён вышэй за 40%, у сярэднім па ЕС каля 29%, а ў Чэхіі 23,7%, у Польшы 26%. Як лічыце, у Беларусі, у нашай самай справядлівай і самай сацыяльнай? Які? Нічога незвычайнага. Крыху лепш, чым у Польшы, і крыху горш, чым у Чэхіі, каля 24%. Але 24 і 40 – гэта вялікая разніца. Яна і адлюстроўвае узровень няроўнасці і нават паказную раскошу ў Расіі. Але я зацягнуў уступ. Пераходзім да размовы з экспертам. Дзень добры, Зміцер, дзякую, што пагадзіліся прыняць удзел у абмеркаванні гэтай тэмы. Тэма прыватызацыі вельмі сёння непапулярная. Я бачу, што і у дэмакратычных СМІ яна не абмяркоўваецца. І цалкам, ці патрэбная сёння, як вы меркуеце, прыватызацыя ў Беларусі, ці ў нас працуе неяк эканоміка, не расце, не падае, і дзяржаўныя галіны эканомікі таксама жывуць у нейкім сваім свеце. Ввогуле, ці з'яўляецца сёння прыватызацыя вырашэннем праблем беларускай эканомікі, і што яна можа даць краіне? Вітанне, Александр. Так, дзякуй за запрашэнне. Кароткі адказ, так, яна патрэбна, але б я пачаў з таго, што гэта, на мой погляд, не самае прыярытэтнае пытанне. Вось калі б складаць такі умоўны ліст, скажем, там топ-10, топ-20 крокаў, якія неабходна зрабіць, вось у маім такім шот-лісце прыватызацыя, напэўна, стаяла на максімум 3-м, а хутчэй на 4-5 месцы. На першае месца я б ставіў развіццё прыватнага сектару, і фактычна тое, што мы бачым па сённяшні дзень, што прыватны сектар, ён сёння дамінуе нават у сённяшніх умовах.
ён дамінуе эканоміцы, і калі даць яму магчымасць развівацца, ён зробіць вельмі агромністую працу сам. Трэба проста скарыстацца момантам, калі ён настане, і ліквідаваць тыя бар'еры, якія існуюць. Другі кірунак, ён вельмі цесна карэляваны з першым, гэта развіццё канкурэнцыі, таму што я тут магу, напрыклад, спаслацца і на шмат працаў Сусветнага банку і міжнароднай фінансавай карпорацыі, яшчэ, на жаль, там до 2020 году, але вось там вялікі стос такіх працаў, ён выходзіў якраз такі ў 19-20 годзе, і дзе яны структуравалі тыя перашкоды, якія ёсць на шляху канкурэнцыі. То бок, што я хочу падкрэсліць тут адным кароткім тэзісам, калі ў 90-й, і, на мой жаль, насамрэч да сёй пары вельмі часта, калі кажуць пра рэформы, чамусьці спасылаюцца на вопыт 90-х гадоў, на мой погляд, ён зусім нерэлевантны, мы знаходзімся ўжо ў прынцыпова іншым стане. Я вось даволі часта выкарыстоўваю такую метафору, што калі ў 90-х, калі вось шла трансфармацыя ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе, фактычна шла гаворка аб у пераносным сэнсе змене полу, то сёння, то бок эканоміка пераўсталёўвала нанова. А сёння фактычна это такая касметычная аперацыя, не больш за тое. І вось таму, я у версіі такого прыватызацыю падыму вышэй, вось толькі б на 3-е месца я паставіў у гэтым лісце прыватызацыю. А чаму яна патрэбна? Давайте пакуль вельмі кароткія адказы дам. Як галоўны чыннік вось уже ў лісце, чаму все ж таки яна нам патрэбна, я паставіў, зноў жа такі, вельмі будзе адрознівацца ад там 90-х нулевых падыход, што наяўнасць дзяржаўнага сектара дзяржаўных прадпрыемстваў, яно само па сабе становіцца перашкодай для развіцця і ў тым ліку канкурэнцыі, для нармальнага развіцця прыватнага сектора. То бок я б гэта характарызаваў, даў бы такі лейбл, як зняцце перашкодаў для развіцця канкурэнцыі і прадукцыйнасці ў нацыянальнай эканомікі. Само існаванне сектара і практык, адмоўных практык дзяржаўнага сектара прадпрыемстваў і практыкі з ім звязаныя, яны самі па сабе ствараюць вельмі шмат негатыўных адмоўных эфектаў. Другі, уже больш традыцыйны чыннік, это падвышэнне эфектыўнасці. Магчыма, я думаю, мы з вами больш шырока пра гэта паразмаўляем. І толькі вось, напэўна, на 3-е месца я паставіў таксама звычайна у такіх стэрэатыпах, это высокае значэнне мае, так званы фіскальны эфект, то бок грошы, якія можна атрымаць, якія бы падтрымалі і стан бюджэту, і магчымасць інстытуцыянальнага рэфармавання эканомікі. Вось такім чынам я бачу агульную карцінку. Добра, зразумела. Калі я гляджу цалкам на беларускую эканоміку, я бачу, як штогод выдаткоўваецца на такія буйныя дзяржаўныя сектары ці буйныя праекты на сельскую гаспадарку некалькі мільярдаў долараў, і яны без тым ці іншым выглядзе, ці выглядзе наўпроставых датацыяў, ці выглядзе ільготных крэдытаў, але яны заўжды ніколі не вяртаюцца назад у бюджэт, таму што гэта вісяць дзесяцігоддзямі грошы і падоўжваюць вісець. Мы бачым, што адбываецца з камволем, напрыклад, які абышоўся ў некалькі дзесяткаў мільёнаў долараў у страт. Ёсць прадпрыемствы кшталту Атланту, Мазу, Белшыны, і калі паглядзець у іх справаздачнасць, то там страты вымяраюцца ад 100 мільёнаў да мільярда долараў за 10 гадоў. То бок гэта з майго боку выглядае як такая вялікая такая прорва, куды ідуць рэсурсы, то, як вы казалі, неэфектыўна далей яны выкарыстоўваюцца. І ці вось прыватызацыя гэтых прадпрыемстваў, ці яна ўвогуле з'яўляецца задачай, ці яны павінны, ведаеце, скончыць, на жаль, сваё жыццё, а гэтыя людзі пайсці шукаць працу? З'яўляецца ў залежнасці ад стану гэтых прадпрыемстваў. Вось мы калісьці спашлюся тут, тых, хто з слухачоў, магчыма, больш глыбока хоча пагрузіцца ў гэтае пытанне. Мы з вялікім шэрагам калегаў, гэта на самым пачатку 2020 года была апублікавана тая праца, яна, здаецца, яшчэ, можа, да сёй пары не правяраў, вісіць, яна апублікавалася ў журнале Міністэрства фінансаў.
якая вось была прысвечана гэтым пытанням прыватызацыі, рэструктурызацыі. І вось там мы заявілі тэзіс, які, мне здаецца, нават нягледзячы на тое, што потом все кардынальна змянілася, даволі шырока разышоўся, што трэба зрабіць так званае стратэгічнае карціраванне, як мы там у паперы называлі, ну ці больш такі звычайны слова мэйпінг. То бок падзяліць прадпрыемствы, сектар дзяржаўных прадпрыемстваў на 4 групы. У залежнасці галоўны крытэр тут іх фінансавы стан і здольнасць існаваць у рынкавых умовах. Ну, некалькі ускосных дадатковых крытэрыяў таксама існуюць. Самы галоўны з іх я б так шырока сфармуляваў, ці можна аднесці па нейкім меркаванням гэта асобнае пытанне прадпрыемства да ліку стратэгічнае. І вось балансуе паміж гэтымі двумя галоўнымі крытэрыямі, ну, паўтаруся, іх можна трохі больш дэталізаваць, але не буду гэта рабіць, мы прапанавалі падзяляць усе дзяржаўныя прадпрыемствы на 4 віды. Першыя, так званыя стратэгічныя, ну і пажадана, щоб гэтыя стратэгічныя спалучалася з прыбытковасцю, каб гэтыя прадпрыемствы адназначна былі жыццяздольнымі. Ну, я могу вось пэўныя прыклады прывесці, вось што, на мой погляд, адназначна сюды адносіцца. Гэта, напрыклад, беларуская чыгунка, з энергетыкі шмат кампаній, Белэнерга, Белтапгаз, там, хутчэй за ўсё, Белтэлеком. Все, што мае стратэгічнае значэнне для існавання дзяржавы. Вось тое, што выконвае функцыі, якія фактычна ствараюць падмурак і важныя для інфраструктуры. А вось далей уже пачынаецца гульня ў залежнасці больш за ўсё ад фінансавага стану. Гэта прадпрыемствы, ну, другую групу мы там прапаноўвалі выдзяляць тыя, хто ўжо сёння нават у умовах, калі імі валодаюць дзяржава, з'яўляюцца устойліва прыбытковымі, ну, ці б я сёння больш мякка сфармуляваў, фінансава устойліва. То бок прыбытковасць яна можа вагацца паміж гадамі, але агулам, калі мы іх можам, вось тыя прыклады, якія вы прыводзілі, яны адваротныя. Калі, ну, таксама можна пэўныя прыклады прывесці, што, ну, хапае прадпрыемстваў, якія, ну, неблага сабе на плюс-мінус такіх доўгіх адрэзках характарызуюць. Ну, напрыклад, там Гродны Азот. Так, ён сёння пад санкцыямі, але устойліва, вось калі не санкцыйная серада вакол, гэта прадпрыемства, якое заўжды паказвае плюс. Тое самае тычыцца Беларускалі, але Беларускалі, імаверна, можна да першай групы аднесці. Гэта даволі дыскусійныя пытанні. А вось трэцяя група, і тут пачынаецца вось самыя ўжо сур'ёзныя, самыя балючыя, адчулівыя пытанні. Трэцяя група – гэта тыя, хто сёння знаходзіцца ў кепскім фінансавым стане, але патэнцыйна з'яўляецца жыццяздольным. І вось тут ужо трэба такой, я бы сказаў, аперацыі тонкай настройкі і тое, што мы прапаноўвалі, паглыблены аўдыт, каб насамрэч зразумець сённяшнія праблемы. Гэта праблемы кепскага менеджменту, гэта праблемы неправільных стымулаў, ці гэта праблемы фундаментальна парочнай бізнес-мадэлі, якая вось не мае права на існаванне ў гэтых умовах. І, адпаведна, калі мы даем адказ на базе і фінансавай справаздачнасці і рэвізіі бізнес-плана, што такое прадпрыемства, хоць яно фінансава неустойліва, можа існаваць, мы адносім яго да трэцяй групы. Але калі адказ адмоўны, то да чацвёртай, і вось гэтая чацвёртая, адказваючы ўжо зусім выразна на ваше пытанне, калі мы яго аднеслі да чацвёртай, на мой погляд, так, такія кампаніі павінны ліквідавацца. Можа, апошнюю агаворку зраблю, калі нават, ну, тут трэба, зноў ж такі, як заўжды ў эканоміцы пэўны баланс знаходзіць, калі нейкая кампанія устойліва стратная, але гэтыя страты, ну, зусім маленькія па ўзроўнях ўсёй дзяржавы, і ў яе ёсць нейкія функцыі, якія у тым ці іншым сэнсе можна аднесці да стратэгічных. Ну, я веду да таго, што да так званай той, што ў прапагандзе рэжымнай выкарыстоўвацца прадпрыемствы, монапрадпрыемствы для маленькіх гарадоў, то вось магчыма, што тут, нягледзячы на стратнасць, гэта прадпрыемства можа быць прылічанае да першай групы. Але вось гэта якраз такі такія палітычныя пытанні, якія павінны вырашацца на палітычным узроўні. Я вось
спадзяюся, мне ўдалося задаць эканамічную рамку, эканамічную логіку, але уже канкрэтныя рашэнні яны не толькі па выключна тэхнакратычных крытэрыях прымацца павінны. Зразумеў. Ну, глядзіце, у нас ёсць некалькі тысяч буйных прадпрыемстваў у краіне. Мне падаецца, некалькі дзесяткаў тысяч сярэдніх і такіх дробных. І я себе уяўляю тую працу, якая патрэбна будзе, каб проста правесці такі due diligence, ацэнку гэтых прадпрыемстваў. У вас ёсць уяўленне, ну, колькі на гэта патрэбна працоўных часоў, якая павінна быць група экспертаў, якая будзе з гэтым працаваць, і як ввогуле павінен выглядаць гэты працэс? Вельмі трапны, Александр, пытанне, і скажу шчыра, вось у дэталях, калі б вы мяне папрасілі вось запусціць такую працэдуру заўтра, я б гэтага не змог зрабіць. Гэта вось сам працэс падрыхтоўкі, разумення, як гэта павінна пакрокава выглядаць. Ён так, насамрэч, гэта вельмі, я думаю, трудаёміста, і вось трэба гэта па паліцах все раскласці, якія павінны быць крокі. Ну, вось так сходу, як бы я гэта бачыў, так, безумоўна, каб не патануць і толькі вось в гэтай папярэдняй дыягностыцы на тому что, ну, можно и там десятигоддзямі праводзіць ацэнку. Я думаю, что нейкая першым кроком вось гэтай методыцы я бы поставіў нейкую папярэднюю дыягностыку, якая можа быць ажыццяўлена на базе нацыянальных стандартаў справаздачнасці, ну, якія дасяжныя для ўсіх прадпрыемстваў, і нават калі мы па іх бачым, ну, можна увесці, я б паставіў на першае месца нейкія чырвоныя сцяжкі, вось якія б адназначна нам давалі разуменне, што гэтае ці іншае прадпрыемства, ці можна яго аднесці да першай групы ці да чацвёртай. Вось сярэдзінку я б пакінуў на больш такі ўжо тонкі, але адказ, ці з'яўляецца яно па вызначаных крытэрыях стратэгічным, ці, і другое пытанне, ці з'яўляецца яно устойліва не плацежаздольным. Вось гэтыя адказы, я думаю, што можна по меньшей меры папярэдне і з вялікай даставернасцю даць уже на першым этапе на базе справаздачнасці, на базе тых крытэрыяў, якія мы вызначылі. Калі мы адназначна не сказалі, што, ну, якія могуць быць чырвоныя сцяжкі, калі вось як вы прывялі прыклады, што прадпрыемства, напрыклад, стратнае на працягу больш там 5 ці 7 гадоў запар. Калі ў гэтага прадпрыемства назапашаныя даўгі, і калі гэтыя даўгі пастаянна бяруцца на сябе, бярэ на сябе бюджэт. Калі, напрыклад, вось гэтая агенцыя па кіраванню кепскімі актывамі, яна валодае значнай часткай актываў прадпрыемства, што само па сабе сведчыць, што яго трэба было выратоўваць. То бок такіх чырвоных сцяжкоў, якія вось на першаснай дыягностыцы можна ўжо улічыць, іх даволі шмат, і вось такім чынам я думаю, што першасную сартыроўку можна правесці, то бок мы можам даволі хутка вызначыцца з першай групай і прэтэндэнтаў, хто ў чацвёртую групу. У чацвёртай магчыма правесці яшчэ нейкай, дадаць 1, 2, 3 індыкатары, каб пераканацца, што мы гэтае прадпрыемства адносім чацвёртую і што мы прызнаем яго недацяздольным. Ну, а вось у дачыненні да астатніх, я думаю, адсоткаў, я б сказаў, маё чаканне, адсоткаў 70-75, напэўна, прадпрыемства, яны будуць адносіцца да другой ці трэцяй групы. Насамрэч, вось тут пачынаюцца тыя пытанні, тыя праблемы, якія вы азначылі, і тут ужо, ну, трэба кіравацца проста вось методыкамі фінансавага аналізу, больш паглыбленага, але гэта, ну, у любой аўдытарскай кампаніі існуе методыкі, як даволі хутка правесці нармальны паглыблены аўдыт, і магу правесці прыклад, што у банкаўскім сектары падобную працэдуру рэалізоўвалі, магу памыліцца, 18-19 год. Ну, так, банкаў не так шмат, як дзяржаўных прадпрыемстваў, але гэта все можна рэалізаваць. Пытанне, я б сказаў, што колькі гэта будзе хутчэй каштаваць. То бок, калі гэта сіламі дзяржавы чыноўнікаў, ну, напэўна, і вынік будзе не такі эфектыўны. Я б тут, думаю, вось для гэтай другаснай працэдуры я б прывабліваў хутчэй міжнародныя аўдытарскія кампаніі, якія маюць кампетэнцыю ў гэтым і якім выразна сфармулявана з боку дзяржавы тэхнічнае заданне, і яны вызначаюцца. Пытанне, колькі гэта будзе каштаваць, ну, слухайце, нават калі гэта, я не думаю, што
мне так цяжка лічбу назваць, но я не думаю, што гэта там будуць сотні мільёнаў даляраў. Я думаю, ну нават калі это там дзесьці ў гэты маштабы выльецца, эфект, які ў выніку ўсё гэта дасць, нават на такія лічбы можа трэба будзе закрыць вочы, але я думаю, што гэта значна меншая лічба будзе. Ну то як вы гэта бачыце, тое што пачуў, гэта такая праца для некай асобнай структуры кшталту там камітэт па кіраванню дзяржмаёмасцю, чалавек на 30-50 і так на гадоў 5-10, так гэта такая сталая праца па вось такой ацэнцы і па пошуку інвестараў і па такой няспешнай такой вельмі павольнай прыватызацыі, якая была бы найбольш эфектыўна. Я себе так адэкватна уяўляю. Так, кароткі адказ так, і я, напэўна, вярнуся да вашага самага першага пытання. Вось калі мы канцэптуальна глядзелі, вось з таго, што мы там з вами абмеркавалі, я б адзін з вельмі важных такіх, адну з важных высноваў бы зрабіў, што спяшацца ў нашым выпадку не абавязкова. У нас няма такога вось нейкага emergency дзеля таго, каб сказаць, што ўсё гэта трэба зрабіць за год, 2-3. Вось гэтую першасную сарціроўку адасобіць тыя, хто ну зусім кепскім стане, сказаць так, вось гэта чарга на ліквідацыю і чарга на банкрутства, гэта ўжо вельмі буйны моцны крок па аздараўленню наогул эканомікі. Я думаю, што вось тыя галоўныя матывы, якія в самом пачатку мы з вами абмеркавалі, ліквідацыя, пазбаўлення заганных адміністратыўных практык, гэта ўжо дасць настолькі буйны стымул, што астатняе можа пачакаць. Ну і яшчэ важная так, вось ваша агучаная думка пра вось асобную агенцыю, я думаю, яна вельмі важная, яе трэба падкрэсліць. Што яшчэ можна сказаць, вось нават на гэтым этапе, калі будзе ісці градацыя ўжо выразна, куды аднесці і які далейшы план у дачыненні да кожнага асобнага прадпрыемства, тут можна паставіць яшчэ вельмі важную задачу, якая больш за ўсё датычная да прадпрыемстваў трэцяй групы, вось якія патэнцыйна жыццяздольныя, сёння ў кепскім стане знаходзяцца. Гэта аперацыйная рэструктурызацыя, то бок нават пакуль прадпрыемства застаецца у дзяржаўнай уласнасці, але перанастройка, пераналада менеджменту, змена сістэмы стымулаў, то бок падрыхтоўка аздараўлення гэтага прадпрыемства, і вось гэтая функцыя таксама адначасова можа здзяйсняцца з вось паглыбленым аўдытам і разуменнем, што адбываецца. І в прынцыпе, ну я думаю, што вось гэтая змена стымулаў, яна даволі хутка, нават у гэтым этапе, яна можа значна палепшыць агульную сітуацыю з фінансавым здароўем у сектары дзяржпрадпрыемстваў. Дзякуй. У свеце, у гісторыі, ну, тое, што бачыць на сваім вачыма, тое, што бачылі беларусы, гэта, канешне, прыватызацыя ў Расіі, ваўчарная прыватызацыя Чубайса, якая, канешне, з аднаго боку дазволіла вельмі хутка перадаць дзяржаўную маёмасць на прыватных уласнікаў, а з другога боку парадзіла вялікае такое размежаванне, парадзіла алігархаў, зрабіла людзей бедных і багатых. І, канешне, такі вобраз прыватызацыі ніяк не можа прывабліваць сёння беларусаў, але мы разумеем, што Расія гэта не адзіны прыклад. Ёсць прыклады Польшы, ёсць прыклады Чэхіі, якія, як мне падаецца, не радзілі гэтых самых алігархаў. Ну, у свеце была прыватызацыя у Великабрытаніі пры Маргарет Тэтчер. Вось самая мадэль. Ёсць уяўленне, якая мадэль магла бы быць найбольш падыходзячай для Беларусі, сучаснай Беларусі, канешне. Ну, таксама з кароткага выразнага адказу пачну. Так, мне падаецца, што тут нам трэба было б арыентавацца на прыватызацыю за грошы, то бок ваўчарная прыватызацыя, ну, мне падаецца, гэта не лепшае выйсце. Магчыма, у нейкіх такіх зусім асобных там выпадках аб гэтым можна падумаць, але ну вось як гэта зрабіць эфектыўна, каб гэта зноў не стала прафанацыяй, вось якая, ну, у Беларусі ж там да сёй пары там уже якое дзесяцігоддзе падаўжаюць тэрмін дзеяння вось тых ваўчараў, чэкаў маёмасці, якія былі. Ну, гэта просто стварыла такую прафанацыю, што патэнцыйна зрабіць гэта, ну, плюс-мінус эфектыўна, скажам, з хаця б нейкую
карыць ад гэта атрымаць і шкоды не нанесці, ну магчыма, таксама досвед іншых краінаў паказвае, што можа працаваць гэта, але ў нашых выпадках, у нашым выпадку, калі мы сказалі, што гэта хутчэй вось уже не такая маштабная аперацыя і што мы наўрад ці зможам чакаць вялікага нейкага там фіскальнага эфекту і то бок, што для людзей вось яны змогуць адчуць, што яны сталі ўладальнікамі чагосьці там, што істотна павялічыла іх багацце, наўрад ці. Таму мне падаецца, пытанне сацыяльнай уключённасці, яно вельмі важнае, але гэта не павінна рабіцца праз ваўчерную прыватызацыю. Але як тым не менш, ну давайте все ж таки подкрэслю вось выразны адказ. Мне падаецца, што галоўны адказ, што прыватызацыя павінна праходзіць за грошы там, дзе магчыма, дзе мы вядзем гаворку аб буйных прадпрыемствах, якія мы вырашылі, што яны падпадаюць пад прыватызацыю. Прыярытэт павінен аддавацца пошуку стратэгічнага інвестара, а вось у шэрагу выпадках і нават у стратэгічных там, дзе вырашылі прывабліваць стратэгічнага інвестара, мінарытарныя пакеты акцый ось іх можна праводзіць праз IPO, то бок выводзіць на фондавы рынок і рабіць дасяжнымі для шырокага кола насельніцтва. І вось чаму мне падаецца гэта важным. Першае тое, што вы фактычна ў сваім пытанні лінію ўжо заклалі, каб людзі адчувалі уключёнасць у гэты працэс. Вялікая памылка вось 90-х нулевых не толькі ў Расіі, але ў шмат якіх краінах. Гэта вось калісьці Еўрапейскі банк развіцця рэканструкцыі добра паказваў, што людзі не адчувалі сябе часткай гэтага плану, што вось яны не былі уладальнікамі рэформам у такім ментальным сэнсе хоць сколькі. І вось гэта вельмі важна змяніць, і таму уключэнне людзей, па-першае, вось пагоджанне ўсей гэтай логікі, транспарэнтнасць, максімальная транспарэнтнасць, а па-другое, праз інструмент так званага народнага IPO, вось мне падаецца, гэта было б вельмі класна. Ну, давайте там на прыкладзе, я не ведаю, умоўна, Беларусьбанк, там МТЗ, штосьці яшчэ. Ну, напрыклад, у дачыненні да МТЗ, мне падаецца, там пошук стратэгічнага інвестара было б добрым, але 10-15% продажу на IPO на адкрытых таргах, ось, ну, это не там ці другасная продаж акцый. Вось гэта было б вельмі удалай стратэгіяй. Таму вось мадэль, мне падаецца, такая. Апошняе, што тут зазначу, трэба яшчэ добра разумець, вось, што у нашым выпадку бюджэт нейкіх шалёных грошай не атрымае. То бок, калі я кажу, што грашовая форма гэта важна, але гэта важна з пункту гледжання перш за ўсё эфектыўнасці, падвысіць эфектыўнасць тых, хто пайшоў на прыватызацыю, не з пункту гледжання атрымаць шмат грошай. Тут спашлюся таксама на ўжо не самую свежую працу, але ў нас все ўжо там 6-й год у краіне замарожана. Якраз такі зноў жа такі ў самым пачатку 20-го Максім Адаскевіч, гэта міжнародны аналітык, які на нямецкую кампанію працуе, ён рабіў такую працу, яна тады вось даволі шмат у СМІ абмяркоўвалася, падлічыў на той момант, колькі можа атрымаць краіна ад продажу 20 найбуйнейшых дзяржаўных кампаній. Ну і вось ён тады агучыў лічбу на той момант, гэта было, што агульны кошт, калі вот уявіць, што 100% будзе прададзена, гэта не больш за 10 мільярдаў даляраў. Ну, ён больш кансерватыўна казаў, што плюс-мінус там у нейкай паралельнай рэальнасці можна чакаць, што там да 50% гэта будзе прададзена, то бок нават тады называлася лічба 5 мільярдаў. З той пары сітуацыя змянілася ў горшы бок, таму вось калі мы кажам пра агульную лічбу, я думаю, вось у нейкай там, давайте нават самую светлую будучыню уявім, ну, хутка вось все тыя праблемы, якія былі ў Беларусі апошнія гады, яны самі сабой не знікнуць, і таму вось гэта дысконт у дачыненні да патэнцыйнага прыбытку, ён будзе даволі вялікі у Беларусі. І плюс назапашаныя праблемы, якія вы ўжо узгадалі сёння, фінансавыя, чыста фінансавыя маем на увазе. Таму вось тыя 5 мільярдаў ад Максіма ў 2020 годзе, я думаю, што ў агляднай будучыні гэта, ну, там 3,5 у лепшым выпадку. Гэта, конечно, так, трошки пальцам у неба, але, ну, грунтуючыся вось на базавай логікі і той ацэнцы, я думаю, што гэта невялікія лічбы.
Добра. Ну, ось іншае пытанне. Калі была прыватызацыя, наколькі я памятаю, нафтаперапрацоўчы завод у Літве, у Медзінікае, мне падаецца, ён знаходзіцца, тады расійцы жадалі яго таксама купіць. Была прапанова, але літоўскае кіраўніцтва і літоўскі ўрад абмежаваў магчымасць Расіі купіць гэты завод, і завод был прададзены польскаму канцэрну «Арлен». Ці бачыце вы неабходнасць нейкіх вось такіх палітычных абмежаванняў, каму мы прадаем прадпрыемства, а каму ні ў якім выглядзе? Шчыра цяжкае пытанне, і кароткі адказ хутчэй бачу. Калі б мы с вами там год 7-8 таму размаўлялі, мой адказ быў бы іншы, я б сказаў, хутчэй не бачу. Я паспрабую прэзентаваць стос аргументаў за і супраць. Традыцыйны, што не трэба ўводзіць такія абмежаванні, што калі вы іх уводзіце, вы адпаведна патэнцыйна эфектыўна інвестара адсякаеце, і што ў такім выпадку ваша дэкларацыя падвышэння эфектыўнасці, яны не зусім адпавядаюць рэчаіснасці. І гэта даволі моцны аргумент, таму, то бок, калі вы хочаце атрымаць лепшае, чаму адкрыты конкурс, адкрыты аўкцыён, ці там тое ж IPO не павінны быць дасяжныя для ўсіх. Добрый аргумент, я паўтаруся, я б з ім гадоў 7-8 таму, безумоўна, бы пагадзіўся і сказаў, што ён пераважвае ўсе астатнія. Што мы бачым у сучасным свеце, і што важна, вось які з досведу іншых краінаў, якія урокі важна вынесці. Што, па-першае, трэба улічваць не тое, што ёсць сёння, хто гатовы даць большую цану, а вось гэтыя стратэгічныя меркаванні, як будаваць, напрыклад, гэтае прадпрыемства ў ланцужок даданай вартасці. Напрыклад, калі мы там размаўляем о большай інтэграцыі з надзеяй на зусім, скажем, паўнавартасную інтэграцыю Беларусь-ЕС, я б аддаваў перавагу, нават калі там патэнцыйны удзельнік дае меншую цану, але я аддаваў перавагу таму, каб вось гэтае ўбудаванне ў ланцужок дададзенай вартасці, это насамрэч вельмі істотная рэч. То бок, да каго вы будзеце ў вытворчым цыкле прывязаныя, гэта шмат што азначае ў будучым, як будзе функцыянаваць ваша эканоміка. Таму, калі у нас ёсць палітычная установка, вось якой я бы асабіста прытрымліваюся, што мы хочам глядзець у боку еўразвяза, і, адпаведна, я б тады вось у дачыненні да пэўных галінаў аддаваў бы прыярытэт, што мы хочам вось менавіта, напрыклад, каб прадпрыемства з гэтай галіны стала часткай там нейкага холдынгу менавіта еўразвяза, таму што у нас ёсць такое патрабаванне, і мы гатовы ахвяраваць, напрыклад, там недаатрыманнем часткі прыбытку ці нават ахвяраваць пэўнай часткай эфектыўнасці. Другое меркаванне вельмі важнае, яно ў краінах усходняй Еўропы, вось перш за ўсё ў Венгрыі, у пэўнай ступені ў Польшы апошнія, напэўна, нават не 7, а гадоў 15, я б сказаў, абмяркоўваецца, што в Венгрыі перш за ўсё, што прадалі нібыта шмат замежнікам, і вось няма нацыянальнага капіталу, і гэта вось Орбан і іншыя блізкія да яго паліцілы, яны вельмі эксплуатуюць гэты тэзіс, што вось прадалі всю краіну. З аднаго боку можна сказаць, што так, тут значны складнік папулізму, але тым не менш наяўнасць нацыянальнага капіталу, гэта таксама ў такім палітэканамічным вымярэнні гэта важны чыннік. Іншае пытанне, каб гэты нацыянальны капітал не ператварыўся ў вось той алігархічны клас, які ўзнік у Расіі, там і ў пэўнай ступені быў меншай трошкі ва ўкраіне, гэта таксама важна. Тут вось зноў паўтаруся там уже які раз, это як заўжды в эканоміцы трэба адшукаць баланс. Але тое меркаванне, што у пэўных галінах ці ў пэўных асобных выпадках ад асобных прадпрыемстваў, што мы вось выразна і адкрыта кажам, што а вось тут мы хочам, каб гэтае прадпрыемства, вось конкурс быў толькі паміж прадстаўнікамі беларускага бізнесу. Мне падаецца, такі падыход мае права на існаванне. У якім выпадку гэта можа быць, напрыклад, нават у дзейнае заканадаўства унесена норма, што доля замежнай уласнасці ў банкаўскім сектары не можа перавышаць, вось не упэўнены, там, здаецца, 50% апошні ліміт быў. Вось такого кшталту для вельмі важных галінаў, вось на кшталт банкаў, там, ці я не ведаю,
нейкіх інфраструктурных рэчаў. Так, мне падаецца, тут вельмі важна, каб імі валодаў нацыянальны капітал. Таму вось падсумоўваючы, я б сказаў, што гэта прынцыповы адказ. Так, мы можам вводзіць пэўныя абмежаванні, звязаныя не выключна з эканамічнымі крытэрыямі, а з логікай, якая ў нас ёсць у палітычным вымірэнні, у палітэканамічным вымірэнні. Ці будзе это распаўсюджвацца на ўсё? Маё меркаванне хутчэй нет, што мы можам сказаць, што вось для гэтай галіны падыходзяць абсалютна ўсе. Тут мы бачым, карыстаемся толькі эканамічнымі меркаваннямі, а вось для гэтай галіны яна больш важная сістэмна на перспектыву. Мы далучаем дадатковыя абмежаванні, і так мы гатовы чымсьці ахвяраваць эфектыўнасцю. Дзякую вялікі. Задам пытанні, якія ёсць у прыхільнікаў дзяржаўнай ўласнасці, у прыхільнікаў сёння Лукашэнкі, якія, канешне, пужаюць. Вось такія тэзісы, якія пужаюць і так не робяць папулярны сам тэзіс прыватызацыі. Гэта, канешне, пытанне аб тым, што вось вы ўсё прададзіце замежнікам, якія прыйдуць, зачыняць прадпрыемствы, мы ўсе акажемся на вуліцы. То бок, гэта азначае, што ў нас будзе беспрацоўе масавае, адсоткаў на 20-25, як было ў іншых краінах, што уласнікі будуць зачыняць прадпрыемствы, і што гэта не прывядзе да падвышэння эфектыўнасці, а гэта прывядзе да адмоўных эфектаў, до з'яўлення тых самых алігархаў і класа вельмі багатых людзей, які сёння амаль не існуе ў Беларусі, то бок яго не відаць на вуліцах. Вось такія тры эфекты. Што вы маглі бы адказаць такім людзям, якія баяцца менавіта гэтага? Давайте першае, напэўна, найбольш распаўсюджана, але мне падаецца, все ж таки воно страчвае сваю актуальнасць нават у масавай свядомасці. Перша стэрэатыпу страх беспрацоўя. Вось зусім выразна скажу, што ў Беларусі пры любым сцэнары, як бы там ні было, вось як рухаецца зараз там пад аўтарытарным рэжымам, дэмакратызацыя, нейкі мікс, праблема беспрацоўя на будучыню, я думаю, яна не актуальная. Мне цяжка ўявіць, што можа адбыцца, чтобы у Беларусі было значнае беспрацоўе. Чаму так? Адказ вельмі просты. Дэмаграфія. Тое, што ў нас зараз адбываецца, апошнія некалькі гадоў сюды яшчэ дадалася іміграцыйная хваля, і я думаю, што толькі лінівы не чуў за апошнія некалькі гадоў словаспалучэнне недахоп працоўных рук. Вось гэта насамрэч большая праблема. Я калі вось з кімсьці з Беларусі размаўляю, яны, асабліва 24 год, калі эканамічнае становішча было такім яшчэ даволі прывабным, як мне расказвалі, што там фактычна канкурэнцыя за такія прафесіі а-ля кладаўшчык, вартаўнік і гэтак далей, і што там фірмы гандлююцца, вось прыходзіць вартаўнік і кажа, вось там мне прапанавалі на 50 адсюда, на 50 даляраў больш, окей, я даю 70. Прыходзіць ён праз 20 хвілін, кажется, там уже на 120 больш даюць, і вось фактычна такая сітуацыя. Я да чаго гэта прыводжу? Гэта нашыя новыя рэаліі. Дэмаграфічныя тренды, яны за дзень-два не змяняюцца. Так, міграцыя на іх трошки можна паўплываць, але вось у чым пэўная наканаванасць ёсць, так гэта ў дэмаграфіі. І калі мы паглядзім, Беларусь тут просто у вельмі катастрафічным становішчы знаходзіцца, і калі вось гэта на нашу тэму перакладаць, гэта азначае, што як бы сітуацыя не развівалася, то працу знойдзе кожны. Я з улікам таго, што вось тут ужо спашлюся на такой больш навуковую рэч. Вось адной працу ў 23 годзе мы рабілі з калегай. Мы ілюструем, што ў Беларусі ёсць такая штука, як прывязка да неэфектыўных працоўных месцаў. Яна не толькі не тое, што вось праз інстытуты а-ля прыгонныя ствараецца, то бок праз штучныя перашкоды, але фактычна, што пэўныя галіны, закон сваёй прадпрыемства, хутчэй закон сваіх лакацый і гэтак далей, што ў людзей няма альтэрнатывы. І вось у гэтым выглядзе тое, што калі вось такія прадпрыемствы зомбі будуць знікаць, у людзей будзе з'яўляцца альтэрнатыва, а тое, што попыт на працоўную сілу будзе, ён ёсць нават цяпер.
Таму вось гэты міф просто у сметніцу адназначна ён больш не актуальны. Яшчэ там гадоў 7, 8, 10 пра яго можна было там трошки спекуляваць. Сёння это просто ўжо за межамі рэчаіснасці. Што тычыцца алігархаў, ну вось тут так даць голову на адсячэнне не возьмуся. Тут, як сведчыць практыка, пэўныя рызыкі ёсць, але зноў ж таки, калі падыходзіць вось да гэтага працэса, як мы з вами сёння абмяркоўвалі, і напэўна паўтаруся, але я думаю, гэта недарэмна будзе паўтарыць, максімальная транспарэнтнасць і працяглая камунікацыя з грамадствам, каб грамадства разумела, што адбываецца, мне падаецца, што гэта такі вельмі істотны абаронца таго факту, што прыватызацыя тады пойдзе ў нармальным кірунку, ў нармальным русле, што грамадства вельмі хутка зможа адрэагаваць, калі вось такая небяспека будзе станавіцца рэалістычнай. І вось таму у якасці базавага прынцыпу вось гэтую транспарэнтнасць і ўцягнутасць грамадства ў абмеркаванні на палітычным узроўні, мне падаецца, што гэта пэўным такой ступенню абароны ёсць ад небяспекі алігархаў, і адпаведна, калі вось усё выбудаваць у прыкладна такой канцэпцыі, як мы з вами сёння абмеркавалі, мне падаецца, што па меншай меры абмежаваць вось гэтую рызыку можна. Але тут у гэтым пункце я б яшчэ адзін аргумент дадаў, вярнуся да вось той лічбы, якую я прывёў, 5 мільярдаў у 19-м, і там так плюс-мінус вось з пальца ў неба 3,5 сёння. Гэта не ўзровень алігархату. То бок на прыватызацыю на сёння у нас няма такіх актываў, вось якія былі ў краінах, дзе утварылася, ў Расіі перш за ўсё, дзе алігархат утварыўся, дзе там за 2 копейкі фактычна баснословныя актывы маглі прыватызаваць. У нас просто такого няма. Таму стаць вось кіраўніком ўсёй эканомікі, нават там прыватызуючы, я не ведаю, БелАЗ ці штосьці, не атрымаецца. А значныя прадпрыемствы з стратэгічным значэннем, мы кажам, што яны павінны там накшталт умоўна Белтелекома, беларускай чыгункі заставацца ў кіраванні дзяржавай. Я б сюды яшчэ асабіста меркаванне, я б сюды, напэўна, і беларускалі далучаў. Таму я не бачу падставы, каб гэтыя алігархі чыста фінансава маглі вырасці. Дзякуй вялікі за размову. І калі падсумаваць і паспрабаваць адказаць адной фразай для недасведчанага чалавека, што яму будзе, якія будзе яго плюсы ў яго жыцці, калі ў Беларусі адбудзецца вось такая вельмі памяркоўная, такая без хібаў, без перагібаў прыватызацыя на працягу 10 гадоў, напрыклад? Давайте в метафоричном ключе поспробую сформулировать. Я бы сказал, что это необходная умова для позбавления от экономичного маразму, який сегодня распаўсюджаны у нас. А для конкретного человека это шанец знайсці нормальную працу, это шанец тое, что на рынку працы ён будзе ацэньвацца па сваіх кампетэнцыях, скілах, ведах, а не просто тому, что вось тут ёсць толькі такое прадпрыемства, а іншых працоўных месцаў няма. Дзякуй вялікі і да сустрэчы наступны раз. Дзякуй. Не стаміліся? Якія ў вас высновы? Прыватызацыя ў Беларусі неабходная, але не для таго, каб зарабіць як мага больш грошай. Галоўнае гэта выправіць скажоныя стымулы ў эканоміцы. Прыватызацыя будзе за грошы, але з палітычнымі абмежаваннямі. Галоўнае, каб уласнікам прадпрыемстваў стаў інвестар, які зацікаўлены ў развіцці і інтэграцыі ў глобальную эканоміку. Гэта значыць прадаваць прадпрыемствы лепш міжнародным або рэгіянальным лідарам, а не расійскім алігархам, не гледзячы на памер грошай. Працэс будзе доўгі, не менш за 10 гадоў, і павінен быць пад кантролем незалежнай дзяржаўнай структуры. Падыход узважаны і паступовы. Але гэта магчыма толькі пры наяўнасці моцных інстытутаў. Міністэрствы не павінны кіраваць прадпрыемствамі. Гэта іншае пытанне, але гэта памылка яшчэ савецкай сістэмы. Міністэрствы гэта пра правілы, а кіраванне гэта зусім іншая камерцыйная функцыя. І пра страхі. Звярніце ўвагу на рэйтынгі
топ-5 багацейшых людзей у розных краінах. У Польшы, Чэхіі і ў Расіі. Паглядзіце. У захадных краінах амаль няма людзей, якія зарабілі свой капітал на прыватызацыі. Ну і, канешне, памеры зусім іншыя. Вось такія вынікі. Расійская прыватызацыя – гэта сапраўды было рабаванне. Нам так не трэба. Але мы ўжо ў іншых умовах. І разумная прыватызацыя можа стаць асновай для вельмі хуткага росту. Я спадзяюся на 5-6% у год на працягу 20 гадоў. Магчыма, тады мы вельмі хутка, гадоў за 15, дагонім сённяшні ўзровень Польшы. Но я нагадаю, калісьці мы збіраліся праводзіць масавую прыватызацыю, у нас былі гэтыя чэкі, маёмасць. А ў 2008 годзе, калі Лукашенко падпісаў умову з Міжнародным валютным фондам, там было прапісана, што у нас будуць прыклады узорнай прыватызацыі, якія, канешне, не адбыліся. Гэта ўсё на сёння. Стаўце лайк, падпісвайце і падтрымайце наше выданне донатамі, калі, зразумела, вы знаходзіцеся ў бяспецы. Ну і пішыце вашы каментары, мне вельмі цікава, што вы думаеце наконт і прыватызацыі, і ўвогуле рэформаў у Беларусі. Пакуль.